Молодь Брэшчыны, ваше месца не ў радах нямецкай арміі і паліцыі, бо немцы, паліцаі – гэта забойцы дзяцей, каты, вешацелі, падпольшчыкі. Гэта яны грабяць, арыштоўваюць. Гэта яны 22 студзеня 1944 года расстралялі, замучылі і жывымі спалілі 957 дзяцей, жанчын, жыхароў вёскі Байкі. З лістоўкі брэсцкага антыфашысцкага камітэта, студзень 1944 год. Мы ніколі не пераможам рускіх, таму што нават дзеці ў іх змагаюцца і гінуць як героі. З дзённіка нямецкага салдата, студзень 1944 год. Так пачынаецца кніга Галіны Васілеўскай «Малюнак на снезе». На рэспубліканскім конкурсе на лепшую кнігу для дзяцей, прысвечаным 50-годдзю савецкай дзяржавы, 50-годдзю Беларускай ССР і 100-годдзю з дня нараджэння Леніна, гэтая аповесць адзначана заахвочвальнай прэміяй. Усё, што апісана ў гэтай аповесці, адбывалася на самой справе ў гады Вялікай Айчыннай вайны ў Беларусі, у вёсцы Байкі Пружанскага раёна. Юны партызанскі разведчык-піянер Ціхан Баран паўтарыў подзвіг Івана Сусаніна. Зімой 1944 года захопнікі задумалі знішчыць Байкі як апорную базу партызан. У 20-х чыслах студзеня сюды прыбылі сотні карнікаў. На ваколіцы выкапалі вялізную яму, а вяскоўцаў загналі ў хлявы. Стрымана расстрэльвалі па чарзе, групамі па 4-5 чалавек. Ад хлявоў да ям стаялі фашысты. Збегчы было немагчыма. І ўсё ж, у час расправы некалькі чалавек уцалела. Ціхана Барана разам з іншымі вяскоўцамі ў хлявы не павялі. Фашысты ведалі, што ён трымае сувязь з партызанамі. На яго вачах расстралялі 957 жыхароў вёскі, у тым ліку і 2 сясцёр. Затым 12-гадоваму пацану эсэсаўцы загадалі: «Вядзі нас да партызан». Лес скончыўся. Наперадзе быў невысокі хмызняк, а далей пачыналася нібы поле. Ціхан ведае, гэта не поле, гэта балота, засыпанае снегам. Яшчэ трошкі прайсці, яшчэ, далей, у балота. Ён не адчувае ўжо стомы. Хай хутчэй цямнее, хай круціць завіруха. Ужо адзін немец праваліўся ў балота, другі пачаў яго выцягваць і сам праваліўся па пояс. «Хлопчык, куды ты нас прывёў?» – спытаў афіцэр, яшчэ на нешта спадзяючыся. Ціхан спыніўся. Усё, яны прыйшлі. Ён павярнуўся, паглядзеў у твар немцам. Першы раз глядзеў, не апускаючы вачэй. Туды, адкуль вы ніколі не вернецеся. Афіцэр павольна пачаў вымаць з кабуры пісталет. Выстрал быў сухі і кароткі. Быццам трэснула галінка дрэва, на якую наступілі нагой. Ціхан яго не пачуў. На горцы, побач з тым месцам, дзе раней стаяла хата Ціхана, і дзе цяпер стаіць такая ж, узвышаецца помнік. На ім напісана: «Вечная слава патрыётам вёскі Байкі, па-зладзейску расстраляным нямецка-фашысцкімі захопнікамі 22 студзеня 1944 года».